Пакінулі ўсё і пайшлі за ім. Манаства на Беларусі. Хвала Христу, шановні наші радіослухачі і ютуб-глядачі. Вітаємо вас у студії Радіо Марія, а асаблівим чином вітаємо отця Євгена Ейсмента, палатинця, який нам сьогодні цяпер і розкаже, хто гэта такі і чаму, што ён робіць у гэтым касцёле і на гэтым свеце. Хвала Христу, отец Євген. Хвала навеки. Першае пытанне. Я назовуся да апошняе, але вось вырашыла, што ўсё ж такі першае. Вось не адзін год знаёмы, і вось мне цікава, чаму менавіта палатынцы? Цікава сітуацыя і вельмі простая. Таму што я сам нарадзіўся ў Воранава, Гродзенская дыяцэзія, ну і там працавалі заўсёды айцы палатыны і сёстры палатынкі. Таму нават калі ў 9 класе хіба паехалі мы ў Гродна на сустрэчу міністрантаў, я ўбачыў, што ёсць нейкія святары з гузікамі і ў іншых адзеяннях манашкі. Я быў вельмі здзіўлены і думаў, чи яны каталіцкія. Таму маё жыццё звязана з палатынамі ад майго нараджэння, і таму нават калі уступаў у семінарыю, мне не было пытання, ў якую семінарыю. Хачу туды, там, которые святары працуюць у нашай парафіі. То бок з дзяцінства, так? А вось на працягу часу там змянялася больше знаёмства з іншымі кангрэгацыяй, з іншымі манаскімі супольнасцямі. Чым палатынцы, вось як кангрэгацыя адрозніваецца ад іншых? Чым вы лепш за іншых? Ва ўсім. Ну, конечно, само собой. А конкретно? Значит так, кожная манаская супольнасць, яна мае свае какие-то цели, сваю харызму. То есть сестра домініканка, айцы дамініканы, прапаведаванне Божага Слова, ёсць таксама і іншыя законы, занимаюцца шпіталем, школай, салезіянцы моладзю займаюцца. Кожны мае какой-то свой від і род дзеятельнасці. Наш заснавальнік, святы Вінцэнт Палотці, ён быў дыцэзіяльным святаром. І вось ён быў, так называлі яго апостол і містык, і ён рабіў усё. Ён і ў шпіталі быў, і да вязняў хадзіў, і папу рымскага спавядаў. І ўвогуле так любіў споведь, што некаторыя такая ёсць інфармацыя, так напісана таксама ў запісах, што калі ён спавядаў, усе людзі прыходзілі да яго спавядацца. І пробашчы у Італіі, у Рыме тады, таксама не вельмі гэта любілі, таму што людзі хадзілі ўвесь час, то яны канфесіянал выносілі на вуліцу, каб ён там спавядаў, каб людзі там ужо да хаты трэба ўжо ісці свае абавязкі. І ён займаўся ўсім. І таму гэтая дзейнасць, которую ён пакінуў нам, духоўным сынам, яна ёсць злучае ўсе дзейнасці манаскіх ордэнаў. Таму мы, можна сказаць, святары светскія, дыцэзіяльныя, жывучыя ў супольнасці. То есть займаемся ўсім і канкрэтнага няма ў нас какой-то отраслі. Мы павінны рабіць усё дзеля бясконцай хвалы Божай, для знішчэння граху і для збаўлення душу. То вы такі універсальны. Універсальны, так. Адзіны універсальны, таму на все рукі майстер. Кожны, хто хоча споўніць, рэалізаваць сваю місію ў касцёле, можа застаць палатынам і можа там быць і манахам, можа быць і мніхам, можа і з хворымі папрацаваць, і з вязнямі, можа прапаведаваць, можа таксама з моладдзю займацца. Таму у нас шэраг гэтых абавязкаў не абмежаваны. Слухайце, ну добра, тады вернемся ў пачаткі, так, у Рым, пойдзем дарогамі Рыма. Там менавіта распачалася гэта прыгода вашага заснавальніка, ну, з Духам Святым, я думаю, так супрацоўнічалі, што вось з гэтага выйшла. Як гэта было? Калі гэта было, як і чаму менавіта на тыя часы было патрэбна, каб вось заіснаваў такі святы? Наш заснавальнік, святы Вінцэнт Палотці, ён жыў у гадах 1795 па 1850 год. Гэта быў чалавек, который быў ад дзяцінства, хлопчык пабожны, выхаваўся ў пабожнай сям'і, і таксама самого дзяцінства ён прагнуў стаць святаром. Ну, на тыя часы інакш троху было. Цяпер ёсць арганізоўваюць сустрэчы для моладзі, для хлопцаў, каб яны заахвочваюць уступілі ў семінарыю. Раней тыя часы было з гэтым цяжэй, таму што каб паступіць у семінарыю, трэба было таксама знайсці сабе утрыманне, каб хтосьці утрымоўваў, напрыклад, сям'я. Ну і таксама ў яго было вялікія клопаты са здароўем. Ён быў такі хвараблівы. Таму не хацелі яго прымаць у семінарыю, таму што, ну, вядома, што розныя былі таксама звычаі і вымаганні. Ну і вось ён
вельмі быў такі чалавек пабожны, хадзіў ён і на рэкалекцыі ездзіў, і таксама удзельнічаў у розных законах, браў удзел і з францішканамі, і з капуцынамі, таксама ездзіў у Камальдалі, там таксама пісаў шмат. Это ўжо пазней. Але, ну, так сталася, што ён, аднак, стаў святаром у Рыме, і таксама бацька яго паручыўся утрымоўваць яго, таму што, і як адразу яго пасвяцілі, ён пачаў сваю дзейнасць. Ён ні аднаго беднага ніколі не прапусціў. Ён заўсёды дапамагаў, кожнаму выходзіў насустрач, так як ужо сказаў раней, то ён спавядаў. Так што, нават кажу, выносілі канфесіянал яго са святыні. Ён таксама быў пробашчам і таксама быў рэктарам рэктаральнага касцёла ў Рыме. Ну і таксама адзначаўся вялікай пабожнасцю і духоўнасцю. З таго, што таксама і быў спаведніком ні аднаго кардынала і таксама тагачаснага папы рымскага асабістым. Калі ён маліўся, усе, которые сустракалі яго, бачылі, як ён моліцца, то было бачна, што яго цела ўзносілася пад суфіт, пад паталок. Ён быў, і таксама запісана, што ён мог знаходзіцца ў двух месцах у адзін час. То есть у адным касцёле мог спавядаць, а ў другім шу адпраўляць. Ну, такую меў вялікі дар ад пана Бога, хаця і пражыў толькі 55 год. Са смерцю таксама звязана, што аддаў беднаму свой плашч і захварэў, але таксама напісана, нас у дзяцінстве ў парафіі расказвалі, калі мы былі дзяцьмі, я памятаю гэта добра, калі ён хадзіў, на яго не падаў дождж. То есть ён ніколі з сабой не насіў парасоля. І такое пытанне было для дзяцей, там падарункі, мы выйгрываем падарункі, і там было пытанне, чаму святы Вінсент Палёцці хадзіў без зонціка, без парасолькі, і мы заўсёды адказвалі, таму што аддаў беднаму. А аказваецца, што не беднаму аддаў, толькі што на яго дождж не падаў. І ён таксама служыў у шпіталі, у вязні, і так, шмат было сітуацый. Напрыклад, адна такая найбольш такая знаная сітуацыя, которая могуць людзі не ведаць, хто такія палатыны, не ведаць святога Вінсента Палёцці, так можа только, але ведаюць адну гісторыю. Калі святы Вінсент Палёцці хадзіў па шпіталі, у тыя часы шмат было там салдатаў, которые ляжалі, раненых. Ну і заўсёды ён прапановваў там споведь, святую камунію, сакрамент намашчэння. Ну і быў такі момент, што адзін раз трапіў там такі чалавек, который ўвесь час гаварыў брыдкімі словамі, так кажучы, не? І як толькі ён заходзіў, ён адразу пачынаў на яго, скажем, гэтымі брыдкімі словамі, каб ён адчапіўся да яго, ішоў там кастылём кінуць у яго, не? Ну і вось Палёцці кожны дзень і так заходзіў у гэты палату, у гэты пакой. І вось аднойчы ён ішоў, яму запрапанавалі пончыкі на вуліцы, каб ён купіў. Ён купіў гэтыя пончыкі, пашоў у бальніцу, у шпіталь. Толькі зашоў, ну і гэты чалавек уже пачынае сваю гаворку. Толькі адкрыў рот, яму пончыкаў. Засунуў рот і пачаў яму расказваць пра пана Бога. Пакуль ён жаваў это, перажоўваў, ён пра пана Бога яму расказаў, пасля чаго ён папрасіў аб споведзі і аб святой камуніі. Вось. І другія святары, таксама святары дыяцэзіяльныя, яны бачылі стыль жыцця, і яны папросту да яго, скажем так, прысоедзініліся, злучыліся, і яны пачалі жыць у адной супольнасці, і таксама несці вось гэтую дабро людзям, не? Таму што наша кангрэгацыя, яна складаецца з трох такіх асноўных пунктаў. То есть нельга сказаць, што там айцы палатыны, там сёстры палатынкі. Мы ёсць аб'яднанне каталіцкага апостальства, у склад якога ўваходзяць святары, сёстры законныя і асобы свецкія. То есть тры розныя, скажем так, супольнасці, которые маюць адзін цель. То есть мы нельга сказаць, што мы можам існаваць там айцы без сясцёр і сёстры без свецкіх, не? То есть мы одно аб'яднанне, толькі кожны мае, скажем, святары займаюцца сваёй справаю, монахі насколькі могуць самі, і таксама свецкія. Вось. І таму адразу Палёцці, калі ён пачаў сваю дзейнасць, ён аб'ядноўваў свецкіх. Таму што наша місія палатынаў, яна ёсць такая, што абуджаць веру у католікаў, которых ужо троху прыгасла.
нічога новага палёце не выдумаў, толькі ён хацеў, каб абудзіць веру ў тых, которых яна троху ўжо пагасла. І потом ужо калі прайшло шмат гадоў пасля яго смерці 1850, то тое, што ён пісаў, сабор Ватыканскі II, поўнасцю все рэалізаваў. То есть это было раней ужо ён прадугледзеў гэты час, не? То есть атрымоўваецца вось і апостальства свецкіх у касцёле. І што ён зрабіў? Ён папрасіў людзей, которые там былі блізка, которые там разам з ім сябравалі, можна сказаць, каб яны сабралі грошы. Яны кажуць, як мы будзем збіраць грошы? А прыходзьце ў любы магазин, у любую краму і кажыце: мы хочам выдрукаваць малітоўнікі і выслаць іх у Афрыку. Нам да гэтага патрэбныя грошы. Колькі дадзіце. Ну і ён кажа, нам не дадуць гэтых грошай, таму што мы ведаем гэтых людзей. Ён кажа, а вы ім скажыце так: у імя Божае прашу. Ну і прыйшоў адзін першы чалавек, пашоў таксама ў склеп, кажа, прашу у імя Божае. Ён кажа, там я не маю там шмат, але магу даць вось столькі. І даў суму, которая ў 10 разоў была большая, чым патрабавалі. Ён кажа, я не магу столькі даць многа, таму што не маю, але дам толькі сколько магу. І даў, это было ў 10 разоў больш ад таго, што яны ўвогуле мелі цэль сабраць. Вось яны за гэтыя грошы таксама свецкія працавалі ў гэты спосаб, друкавалі разам малітоўнікі і таксама перапраўлялі ў Афрыку для абуджэння веры. Ну, вось цікава, я цяпер падумала, ці вы маеце які-небудзь такі крэатыўны падыход да справы, як вось ваш заснавальнік пры дапамозе пончикаў, так? Ці сёння вось палатынцы, як евангелізуеце, вось, якімі спосабамі? То значыць, на розныя спосабы, і таксама, вядома, што наш і ордэн з'яўляецца таксама місійным, і на 49 кантынентах працуем. Чи государствах? Не. Кантыненты? Не кантынентах, не, але, напэўна, 49 краінах працуем. А таксама Афрыка, Бразілія, Амерыка, Расія, Казахстан, Украіна, Беларусь, таксама ў Еўропе, Венесуэла, яшчэ шмат, каб добра прыгатаваць і запісаць, напэўна, усе бы вылічыў, але, напэўна, гэта спосаб евангелізацыі. Таксама працуюць розныя выдавецтва. Напэўна, праз доўгія часы і імшал, і кнігі літургічныя, которые ў Беларусі выкарыстоўваліся, калі яшчэ не было беларускіх выдрукаваных, то палютынум наша друкарня, которая знаходзіцца ў Познані, і таксама апосталікум, которая знаходзіцца ў Варшаве ў Зомках, это ўжо ўсходняя правінцыя наша. Таксама у нас ёсць сваё бюро падарожжа, дзе арганізоўваюць усе пералёты, пілігрымкі, склепікі з дэвацыяналямі. Таксама у нас ёсць святары, которые займаюцца наркаманамі. Каран, такая, можа, знаная, которая знаходзіцца таксама ў Варшаве, пілігрымкі. З моладдзю працуем, у шпіталях працуем. Тое, што заснавальнік нам перадаў, і мы яго, скажем, узялі гэтую духоўнасць, рэалізоўваем. Ну, а што датычыць пончыкаў, напэўна, гэтых пончыкаў ёсць шмат. Толькі ніхто праўду не скажа, не? Які спосаб людзей можа давесці, скажем, да Пана Бога, і ніхто не хваліцца. Але потым людзі расказваюць, многа расказваюць смешных сітуацый, которые былі з нашымі святарамі звязаныя, не? Ну, але калісьці, можа, гэта спішуць, і калісьці будуць другія таксама расказваць. Але так, пра канкрэтныя які-то выпадак, можа, як успомню падчас. Такую цікавую рэч заўважыла, калі зайшла на старонку ў палатынаў у Польшы, то там, напрыклад, зайшла ў раздзел малітвы, і там вось было на кожны дзень тыдня, як бы кожны дзень называўся якім-небудзь чынам. Як гэта тлумачыцца, якая духоўнасць, які сэнс закладзены гэтым? Сэнс закладзены такі, таму што наша духоўнасць, як і кожная духоўнасць, яна пачынаецца з асабістай рэфлексіі. І нашыя малітвы палатынскія, яны, кожным хіба манаскім ордэне ёсць так, што ёсць ранішняя малітва, у абед малітва і ўвечары. І гэтыя малітвы, яны ёсць стандартныя,
которые все уже ведаюць на памяць, і уже можна малітоўніка з сабой не браць, таму што ўжо з памяці уже можна адказваць на гэтыя пытанні, на ўсе гэтыя малітвы, там ёсць дыялог заўсёды, але ёсць таксама стыль дзённы, так званы, не? І атрымоўваецца, што кожны дзень ён разбудаваны ёсць у розныя таксама дакументы, і пісьмы, которые пісаў, лісты, которые пісаў Вінцэнт Палёці. І таму вось, напрыклад, нядзеля, яна прысвечаная на Свяцейшай Тройцы, напрыклад. І ранішняя малітва, малітва ў абед. І ўвечары яна мае заўсёды сваю рэфлексію паміж стандартнага дыялогу малітоўнага, што калі ёсць, напрыклад, з лісту святога Вінцэнта Палёці мы чытаем, што Бог Айцец, Сын Божы і Дух Святы ўтвараюць адну супольнасць у небе, і мы на ўзор гэтай супольнасці маем таксама дастатковаць сваё жыццё і сваё пакліканне. Таксама я тут трошку возьму, таму што я запісаў гэта. Я гэта запісаў. У панядзелак Езус Христус апостол Айца. І таксама ўсе малітвы, которые мы на працягу дня молімся, ёсць рэфлексія, на которой мы маем задумацца, напрыклад, раніцай, што наш дзень мае выглядаць так, каб вось гэта апостольства Езуса Христа было на першым месцы. У абед робім рахунак сумлення заўсёды, ці мы ўжо да абеда успелі альбо паспелі рэалізаваць гэтую місію, ну і вечарам таксама ёсць рахунак сумлення у малітвах, дзе, ну, калі ўжо так ужо падсумоўваючы, чи нам удалося за дзень рэалізаваць гэта. У аўторак гэта пакліканне верных да апостольства. І таксама ўсе тэксты, і там ёсць тэксты з, напрыклад, Сабору Ватыканскага II, з лістоў Палёцяга, і таксама з Бібліі, і розных дакументаў касцёла, дзе на гэтую тэму. У сераду святы Вінцэнт сведкам веры і прыклад апостольства. То есть, вядома, што будзем разважаць у сераду праз цэлы дзень, якім быў апостолам Вінцэнт Палёці. У чацвер гэта адзінства ўсіх хрысціянаў. Таксама ён быў першы, который заснаваў эпіфанію ў Рыме. І таксама вось гэтую батлейку, которая таксама ў Рыме, таксама Палёці арганізаваў. Ну і это вось эпіфанія перажывання аб'яўлення пана, калі таксама сабіраў усіх людзей, таксама розных канфесій, каб да адной супольнай малітвы, не? У пятніцу гэта нашае пакліканне і місія апастольства, што маем рабіць, таксама цэлы дзень мы на гэта молімся. Ну і субота нашай такой асаблівай патронкай, заступніцай нашага манаскага ордэна з'яўляецца каралева апосталаў. Таму гэта Марыя, каралева апосталаў, пра яе ў суботу разважаем. Ну, так і То бок гэта такі спосаб, каб мець такую лучнасць заснавальнікам і харызматам, так? Каб як бы прапітвацца гэтым харызматам. І раніцай пачынаць, і толькі потым ужо ў абед і вечарам толькі рахунак сумлення аддаваць. Чи паспеў, чи атрымалася. Колькі братоў гэта выконваюць, але ў такім сэнсе не пытаеш, але ў такім сэнсе колькі братоў існуе палатынцаў, ну айцоў палатынцаў існуе ў свеце. Вось мы 49 краін, а вось колькасна гэта больш-менш каля 2500 у свеце. Хаця цяпер надта так развіваюцца Індіі, вельмі много ўжо і семінарій там, і больш пакліканняў пайшло. То бок самая энергічная цяпер гэта Індыя? Да, так можна сказаць, там таксама ў Бразіліі так ёсць шмат, у Афрыкі ёсць семінарій таксама. Вось. А дзе наадварот выміраюць колькасць палатынцаў? Ну, ва Еўропе становіцца ўсё менш. Вось там такія краіны, там ужо старэйшыя і, скажем так, можна сказаць, найбагацейшыя правінцыі, не? Але там, дзе ўжо сярэдняга ўзросту, там Германія, Аўстрія, вось гэтыя краіны, там, дзе ўсё ж такі, ну, там, дзе так лаіцка больш увогуле ў свеце падыходзіцца там да розных такіх пытанняў веры, недзе. Ну, самі чуем пра такія краіны, там, дзе таксама касёлы зачыняюцца, не? І таксама, ну, маладых пакліканняў ўсё менш і менш. Ну, вось, з аднаго боку, гэта так усе кажуць, што там выміраюць пакліканні, а насамрэч проста яны перамяшаюцца на іншыя часткі свету. Так. Раней было Еўропа такая бурная была, а цяпер глядзім, уже сюды пашло на Індзію, на Афрыку, не? На Бразілію, туды пашло. Нідзе не змяшаюць. Дзесьці ўбываюцца, дзесьці прыбываюць. А колькі пашчасціла Беларусі мець палатынцаў? У Беларусі палатынцаў 16. Цяпер 2 тыдні таму, 3 тыдні таму пасвяцілі 2 новых. Аднаго з Ворнаўскай парафіі, другога з Талочына. І яшчэ 4 семінарыстаў ёсць
на данный момант у семінаріі. Ну і ў Беларусі прыбываеце. І ў Беларусі так прыбываюць, но дзякуючы Богу, такі быў момент, такі ў нас у семінарыі калісьці было 12 чалавек, не? На ўсіх курсах, то это была такая моцная група. І на пачатку, як там троху смяяліся, там кажуць, о, там это меншасць беларусаў, бо наша семінарія ў Польшы, у Алтажэве, але потым, як ужо стала троху менш клерыкаў, то і 1/3 стала, не? 1/3. Вось, таму, ну, і в Беларусі працуем, таксама працуюць у Беларусі. На данный момант 4 святароў працуюць у Польшчы, 1 працуе ў Італіі. Таксама працавалі у Мексікі, на Кубе. Цяпер час ёсць такі, што таксама можа і далей працягнем там працаваць. Беларусы, я кажу. Ну і 2 беларусаў працуе ў Челябінску, у Расіі. І це там вельмі цікава, так? Што вы з аднаго класу былі, так? Наколькі я памятаю. Не. Гэта... Старэйшыя былі ад мяне, але аказаліся, што свенчаныя пазней. Ага, цікава. Усё ў адным месцы. А якіх гарадах Беларусі працуюць? У якіх гарадах? Пачынаецца наша ўвогуле дзейнасць. Наша дзейнасць, яна пачыналася яшчэ перад вайною. Прыехалі былі браты, палатыны, 2 братоў, і яны заснаваліся там, дзе быў кляштар картузаў у Бярозе. Бяроза Картузская, але вядома, што місія братоў яна трошку абмежаваная, таму што брат не можа святой імшы спраўляць, спавядаць не можа. Ну, дзейнасць наша была, але не было такой на тыя патрэбы таксама, каб быў святар. Ну, як была вайна, то яны былі змушаныя таксама апусціць вось гэтую пляцоўку і паехаць у Польшчу. І ўжо ў гадах 90-х прыехалі святары таксама вось у Бярозу Воронава. Это былі 2 першыя пляцоўкі, дзе айцы палатыны ў 90-х гадах пачалі будаваць касцёл, будаваць таксама супольнасць парафіяльную, адраджаць, можна сказаць. Ну і тут Бяроза, усе паплечныя таксама вёскі, которые былі Цігневічы, таксама потым і Белаазёрск, і Сялец таксама. Яны аб'ядноўвалі, ну, вядома, што святар даязджаў і іншыя таксама мясціны. Што датычыць Воронава, это было на пачатку Воронава, там не было касцёла. У гадах 60-х, 70-х касцёл быў у Воронаве збураны уладаю таксама. І, ну, што цікава, гэты касцёл быў пабудаваны без ніводнага цвіка. Это было такі нонсенс архітэктуры таксама. Ну, людзі апавядаюць да сённяшняга дня, расказваюць, як это было. І людзі там і пад трактар клаліся, не самі, не, і пад гэтыя танкі, не. Але ўсё ж такі, ну, сталася, так сталася. Ну, і потым пачаўся будавацца касцёл на пачатку, маленькая каплічка, которая была пасля вінаводачнага магазина, не, аддадзеная. Ну, і там пачалі маліцца, збірацца людзі. Ну, вядома, як то Воронава у нас там одна з таких, ну, самая выбітная парафія, тому што там можа 7 каля 8 тысяч людзей жыве, але ну, каля 6 тысяч католікаў ёсць. Не? То есть усе людзі і веруючыя і практыкуючыя. Таму разрасталася, касцёл таксама пабудаваўся вялікі. Ну і вядома, святар даязджаў у таксама акалічныя вёскі, которые там былі, там Беня-Коні каля самай граніцы, і таксама Тракелі. Ён адраджаў, скажем, гэты культ Маці Божай Тракельскай, пілігрымкі першыя, это вот на арганізаванне нашых святароў таксама намаганнямі, наколькі яны таксама гэта апавядалі. Вядома, што потым, як ужо іншыя святары прыйшлі, свае ўжо былі, то мы засталіся Воронава, Германішкі, ну і там Палескішкі даяздовая парафія, а ўжо гэтыя парафіі іншыя ўжо святары. Потым таксама нашы святары пачалі працаваць у Талочыне, таксама запрапанавалі там касцёл святога Антонія, пабудавалі таксама потым дом парафіяльны, такі досыць добры, вялікі. Потым таксама у Мінску, ось наша першая парафія, ввогуле то мы прыехалі, нашы святыя прыехалі і маліліся на Кальварыі, таму што там дзесьці недалёка ў тым раёне павінна быць заснавацца наша парафія і касцёл будавацца, парафія Андрэя Баболі. Толькі потым з цягам часу і таксама рознымі справамі перамясціліся мы ўжо ва Ўручча, у другі канец Мінскай, таксама Андрэя, але Андрэя Апостала ўжо, не? Вось, ну это так. І потым таксама Жлобін.
Жлобін, вось, там ужо касцёл пабудаваны таксама. Ну і вось это такія вот пляцоўкі, дзе мы цяпер працуем. У Беларусі працуе нас 10 цяпер палатынаў, 9 беларусаў, 1 святар з Польшы працуе. Сёстры палатынкі ў Бярозе і ў Воранава. Наколькі я зразумела, гэта ўсе дыяцэзіі, так? Так, усе Па дыяцэзіі. ўсіх. У Пінскай атрымоўваецца Жлобін і Бяроза і акалічныя. У Гродзенскай Воранава, Германічкі, Паляцкішкі, у Віцебскай Талочын, ну і ў Мінска-Магілёўскай Мінск. Ну, молодцы. Стратэгічнае месца ўсе абсадзілі. А вось, напрыклад, так, можа, такое яшчэ пытанне мне так прыйшло. А як вось чалавек, як чалавеку зразумець, што ён мае вось менавіта палатынскае пакліканне? У чым гэта праяўляецца, альбо якія якасці павінен хлопец, які адчуваюць, што гэта яго месца? Пытанне складанае, таму што трэба будзем усіх хваліцца, буду расказваць пра сябе. Які мае быць палатын? Калі задумывацца над гэтым пытаннем, я нават і не ведаю, што адказаць, таму што кожны чалавек можа быць палатынам. Таму што мы казаў раней на пачатку нашай размовы, што няма ў нас канкрэтнае якога-то задання. Там не ведаю. Хтосьці хацеў бы быць манахам, ну то ідзе ў больш такі ордэн, дзе больш малітвы, там, скажем, дзе можа пабыць сам адзін. Хтосьці хацеў бы, напрыклад, рэалізоўваць сябе з моладзю, ну то ідзе, скажем, толькі ў гэта. Хто хацеў бы займацца якой-то дзейнасцю, яшчэ іншай, не выбірае такі ордэн. Палатыны аб'ядноўваюць усё. То есть сёння я магу, прыходзячы ў семінарыю, быць настаўлены на тое, каб працаваць з моладзю. Ну, як мы вядома, што людзі, мы зменлівыя часта, не? Папрацаваў 3 гады з моладзю, і што потым? Хіба я да моладзі не гаджуся? Мяняць трэба ордэн? Не. Мяняць род дзейнасці, буду займацца з хворымі. Папрацаваў з хворымі, можа, не маё, не? Ордэн трэба мяняць. Не, калі ласка, працуй у школе. Не ідзе табе ў школе, ездзі на місіі, праводзь місіі, казанні. Можаш у друкарню пайсці працаваць, можаш у склепіку арганізоўваць, можаш нават лятаць у зямлю святую. Што хочаш, то рабі. Галоўнае, што трэба, які мае быць палатын, гэта чалавек, радасны, напэўна, радасны. Калі прыйдзе нерадасны, то яго зробяць радасным. Павінен быць радасны, прагнуць папасть на неба, ну і не адзін папасть на неба, але з кімсьці. Ну, это вот такое заданне. Круто. А кожна, няма такого у нас адбора, прымаюць, хто хоча, хто прагне. Ну і у нас, скажем, ёсць і супольнасць, наша супольнасць, таму што гэта галоўнае, што мы жывем у супольнасці. Але гэта не такая супольнасць, скажем, як у стрыкта такіх манаскіх ордэнах. Ну, скажем так, свабадней усё, але разам. Свабадней, але разам. Таму так у некаторых такіх самых запісах ёсць, што гэта, можна сказаць, так як палётці рабіў. То есть дыцэзіяльныя святары, якія жывуць разам у супольнасці. То есть нібы мы не складаем шлюбаў законных, у нас няма шлюбаў законных, таму што у нас ёсць толькі кансекрацыя. Кансекрацыя, і гэта адрозніваецца ад шлюба. Это есть по-польскому прыжычанне, нават не ведаю, як цяпер перавесці. Клятва ордэну, што будзем захоўваць гэтыя рады евангелічныя, таксама, як ва ўсіх шлюбах 3 галоўныя. Ну і таксама там дадаецца, што жыць у супольнасці, разам таксама, гэта аб'ядноўваць нашыя высілкі таксама. Ну і вось, дзеля хвалы Божай. То бок, што там толькі святарамі можна стаць, так? Можна быць святарамі, можна быць братамі. Можна быць братам. І гэтая кансекрацыя, ён трымае ўсё жыццё гэтай кансекрацыі. Так, ён трымаецца кансекрацыі. Так званыя вечныя шлюбы. Так. Вечная кансекрацыя. Таму што на праве папескім, папы, да, і это, вось, получаецца, таксама, скажем, што тут так ужо прыклад, які тут сказаць, што калі б, напрыклад, здарылася так, што манах хоча скончыць сваю манайскую дзейнасць, ён атрымоўвае ад папы рымскага дазвол на гэта, а ў нас звальняе з гэтага генерал,
То есть, ну, Все значно прасцей. все простей. Так что Молодцы. у нас все просто. Правда. Я цяпер разумею, што Галоўнае палатынцы заданне. гэта- Галоўнае заданне, каб быць палатынцам. Так, і знак раўно стратэгія. Усё Да. прадумана ва ўсіх пунктах. А што, напрыклад, чакае гэтага чалавека пасля таго, як ён адкрывае сваё пакліканне, у такім сэнсе, як выглядаць фармацыя? Фармацыя наша выглядае 6 гадоў семінарій. Да гэтага год навіцыята. І, ну, пачаў уже з канца. На пачатку есть пастулат, который длится месяц. Там папросту першае мы пазнаём увогуле структуру палатынскую. Ёсць таксама пэўныя там і тэсты псіхалагічныя. Ну, вядома, каб чалавек ужо прыйшоў, як усіх прымаем, але ўжо прыйшоў хаця бы больш-менш троху арыентаваўся ў гэтым свеце. Таксама, ну, і розныя трэба правесці таксама і медычныя справы, которые звязаны. Ну, і так, першы такі месяц запазнання. Потым пачынаецца год навіцыяту. Навіцыят, который складаецца з 2 гадоў. Першы год это отдельно от семинарии, а второй год навіцята уже першы курс семинарии. И пасля 2гадовага навіцята ёсць першыя кансакрацыі на 1 год. То есть на 1 год, потым пасля другого курса это другая, третьего третья, четвертая, ну и пасля 5-го курса семинарии ёсць кансакрацыя вечная. Пасля вечнай кансакрацыі ўжо дыяканат і святарскае пасведчанне. І заўсёды дыяканат у кастрычніку, а пасведчанне святарскія ў маі. Таму, калі хтосьці хацеў бы калі віншаваць палатынаў з гадавінай святарства, заўсёды гэта будзе май. Ну, у большасці гэта ўсё ж такі, вось мы цяпер на віншавальнай праграме, там усіх святкуем. Ну, гэта вельмі такі, ну, часты срок заўсёды. А якія, можа, найважнейшыя дні вось для палатынца вось у году, так? Якія гэта вось можа быць? Найважнейшыя гады, ну, дні. Вось, напрыклад, заснавальніка, так? Заснавальніка дзень ягонай смерці 22 студзеня 1850, то есть для нас гэта, ну, дзень асаблівы. І таксама каралевы апостолаў. Ну, тому что это суббота перед неделей спаслання Духа Святого, Эпифания, которая после вот это объявления Пана, вот это у нас 3 дні до гэтага у кожнай парафіі, у кожным доме па-латынскім арганізоўваюцца такія рэкалекцыі, вот это Эпифания, вот каб перажыць гэты момант. І ўсё найважнейшае. Можа напэўна ёсць, можа троху расціраўся першы раз у камеру. Отец Євген, а вось калі так падыходзіш уже до канца, так да фініша, то ці сёння, на сённяшні дзень, у сённяшняй рэчаіснасці, вось у нашым 21 стагоддзі ці, на вашу думку, палатынцы як бы выконваюць тое заданне, якое даверыў заснавальнік, ці засталіся вернымі гэтаму, і ці гэта вось так смело можна сказаць? А што вы думаеце, я адкажу вам? Канешне, да. Канешне, верныя. Вядома, што заўсёды хацелася б зрабіць усё болей. Таму што і тут у Беларусі выйсці таксама далей панад парафію, займацца большаю дзейнасцю, на это таксама ёсць і патэнцыял і ўсё. Но вядома, што таксама цяпер і людзей не хапае. А па-другое, таксама вось цяпер у нас што адбываецца? Мы святкуем уже 30 год адраджэння структураў у Беларусі. Яна яшчэ адраджаецца і таксама каб сказаць, што поўнасцю мы рэалізавалі таксама вось гэтае адраджэнне ці поўнасцю зрэалізавалі наказы сабору Ватиканскага II, то яшчэ да канца не. Таму тое, што ў нашых сілах,
Ну, стараемся. Цяпер у Мінску будуем касцёл, таксама з гэтым звязана шмат і цяжкасцяў. Ну і хочацца і пабудаваць касцёлы, каб таксама зрабіць гэта месца такім, можам, скажам, такой цэнтрам палатынаў, не? Ужо выйсці, можа, з Воранава, там, з тых традыцыйных, з Бярозы, каб зрабіць Мінск, таму што вядома, што людзі ўсе гарнуцца да сталіцы, і таксама тут арганізаваць які-то цэнтр, чым моладзевы, каб і хочацца, каб было і больш моладзі, і ўсяго. Ну, але пака ёсць як ёсць цяпер і каранавірус, усе гэтыя справы, которые прыйшлі, троху нам памяшалі, паблыталі гэтыя планы, але ўсё ж такі маем такую надзею. Ну і стараемся, калі ўзяць іншыя там краіны, которые ну, раней ўжо пачалі там у Польшчы з 1907 года палатыны, которые прыйшлі з Германіі, таксама вось там ну, вядома, што ўся структура і тая арганізацыя ўсяго, што скажем, запаветваў нам нас заснавальнікі, но ну, ўсё ўжо поўнасцю ўжо і біскупы ёсць палатыны таксама займаюцца ўсім. Ну, у нас яшчэ толькі 30 год, таму што з адраджэннем 90-е гады мы таксама прыехалі. Шмат ужо чаго зрабілі. На іх паглядзім, колькі святароў палатынаў ёсць, і сёстраў законных ёсць. Таксама і парафіі тыя, которых працуем, ну, дзесьці таксама і моладзь, новыя пакліканні. Ну, праца яна ёсць. Вядома, што хацела б яшчэ болей, таму, ну, запрашаем тых, которые маюць энтузіязм, быць чалавекам радасным, которые хочуць попасть на неба з кампаніяй, не аднаму толькі. Ну, таксама і заўсёды такі час распазнання таксама. Я кажу, як наш Вінцэнт Палёцін хацеў быць і капуцынам, ён хацеў быць таксама і пробываў вельмі часта у камедулаў, дзе пісаў нашу рэгулу, што цікава было. Ён такі таксама самая большая радасць з таго, што заснавальнікі я сябе вельмі часта знаходжу, таму што некаторыя кажуць на мяне, што я вельмі чалавек спантанны, спантанічны. Некаторым кажуць, нешта запланаваць, трэба сесці, напісаць усё, па пунктах напісаць. А ў мне вельмі часта так бывае, што я зрабіў, а потым сяжу і думаю, так, это зрабіў. Ну, можна было б гэта інакш зрабіць, не? Але, ну, так зрабіў. Як было з нашым заснавальнікам. Ён прыйшоў, напісаў ўсё, рэгулу, як будзе да папы рымскага, і кажа, я хачу, рэгулу ще не напісаў, я хачу заснаваць таварыства такое. Людзей, которые будуць жыць у супольнасці таксама і будуць прапаведаваць. Хорошо, а якая рэгула? Якая будзе такая, ну, права гэта? Ён кажа, ну, святое пісанне. Ён кажа, як святое пісанне? Так яно ж такое абшырнае, там усё можна. Ён кажа, ну так вот, хто будзем жыць Евангеліем, не? Ён кажа, папа рымскі яму кажа, не, слухай, ты напішы, рэгулу напішы, каб усё было па пунктах, усё, прыйдзі і ўсё, не? І Вінцэнт Палёцін паехаў да камедулаў, пісаў рэгулу, усё распісаў, усё прадумаў, усё это. Прынёс, даў пачытаць, папа рымскі пачытаў, кажа, хорошо, добра, я зацверджу вашу супольнасць. Толькі ты мне скажи, як вы будете апранацца. А Палёцін кажа, о, про это не подумал, не? Кажа, а я не ведаю як. І тады што цікавае? Папа рымскі сказаў, апранайцеся так, як я, толькі на чорным. Таму наш строй з'яўляецца, як у папы рымскага, толькі чорнага колеру. Ёсць палерынка, ёсць пояс, і пюскі не хапае, але можа яшчэ калісьці зрэфармуем наш ордэн. Так, таму вось такая спантаннасць у яго дзейнасці, таксама кожны з нас можа і, ну, в залежнасці ад характара, таму часамі, як там, напрыклад, што-то там зраблю, пробач, кажа, а ты б інакш падумаць не мог? Я яму кажу, ну, я як Палёцін, не? Класна, заўсёды можна спіхнуць, даеш на каго не наедуць. Ну, слухайце, ну, хочацца такі пажадаць сапраўды такой кампанійскай дарогі да неба і ну і шмат пакліканняў, плённасці прыбывання тут, у Беларусі, разрастання і веры, што гэта ўсё разрасцецца і будзе вельмі цудоўна. Вялікі дзякуй, мне вельмі прыемна было, што і запрасілі, і мы згадзіліся з вамі сустрэцца. Няхай добры Бог благаслаўляе. Няхай добры Бог благаслаўляе, сапраўды, хай ва ўсіх манаскіх ордэнах будзе шмат пакліканняў, шмат людзей, которые будуць прыходзіць, каб адраджаць вось веру, так як казаў наш Палёцін, што вось галоўнай місіяй гэта ёсць абудзіць тых, которые ўжо патухлі.
Бо нешта новае выдумляць заўсёды можна там это, але трэба абудзіць тых, не? Вот калі мы абудзім, з'яднаем усе ўсілкі, і светскія, і сёстры законныя, і святары, ну тады вось эта справа Божая будзе ў свеце пашырацца. І неважна нават якога ты ордэну ці манаскай супольнасці, можна заўсёды разам і людзей, которые добрай волі, светскіх людзей заўсёды запрашаем да новых ідэяў, да рэалізацыі. Ну, можа, малітоўнікі ў Афрыку уже все надрукавалі, але можа заўсёды... Касцёл можна пабудаваць касцёл у Мінску. пабудаваць у Мінску, напрыклад, так. Запрашаем до супольнай працы. Видите, так, наконец скажу так, что гляжу на отца Юена и вспомнила себе гэты апостольскі ліст папы Францішка, вось «Абудзіце свет радасці». Вось так гляжу і думаю, вось, напэўна, з палатынца ўпісаў гэта. Напэўна, будучы ў нашым генеральным доме ў Рыме. Дзякуй вялікі, з Богам. Дзякуй. Пакінулі ўсё і пайшлі за ім. Манаства на Беларусі.